Маляваць — гэта як марыць, толькі на паперы. Гэтыя словы сваёй творчасцю пацвярджаюць 71 удзельнік акцыі «Малююць дзеці». Акварэль, гуаш і некалькі работ у тэхніцы гратаж. З дапамогай пэндзля юныя мастакі паказалі сваё бачанне і разуменне трагічных і гераічных падзей у Брэсцкай крэпасці, а таксама мірнае жыццё гарнізонаў у розныя часы. Ребятам эта выставка помогает узнать историю Брестской крепости, познакомиться с подвигом, героическим подвигом защитником, который был совершен летом 1941 года. Основные темы – это пост памяти, наши юноармейцы, и также Брестская крепость, ее оборона в 1941 году и более ее давняя история, даже период строительства. З 2008 года акцыя «Малююць дзеці» праходзіць тут штогод 1 чэрвеня ў Міжнародны дзень абароны дзяцей. Сёлета яе прымеркавалі да дзвюх значных юбілейных дат – 175-годдзя Брэсцкай крэпасці і 45-годдзя паста памяці. Сімвалічна, што адкрыццё выставы праходзіць у Дзень міру. Ведь все, что мы сегодня имеем, красивые наши города, столицу, областной центр, красивые маленькие города, это все благодаря тому, что 70 лет Белоруссия живет под мирным небом. Все мы понимаем, что война – это разруха, это голод, это несчастье, а мир – это созидание. И это наяву сегодня мы это ощущаем. И очень важно, что сегодня наши дети мечтают о мире. Сегодня, в Международный день мира, они и рисуют, они и выходят на праздничные мероприятия. У творчай акцыі вызначыліся 24 пераможцы па трох узроставых катэгорыях у наступных намінацыях: «Брэсцкая крэпасць. Наша гісторыя» і «Вартавыя перамогі». Маргарыта Бярэзіна — адна з аўтараў лепшых работ. Гаворыць, маляваць для яе поўнае задавальненне. Я рисовала музей над рекой. И когда я рисовала, мне помогала моя учительница по рисованию, и мне очень понравилось. Я очень люблю рисовать, и мне сказали, что тут будет конкурс, и я поехала с подругой, со своей учительницей нарисовать работу. Наведаць выставу «Брэсцкая крэпасць. Малюнкі памяці» можна да 5 лістапада ў музеі абароны Брэсцкай крэпасці. Анастасія Цукун, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».